Некалькі дзён на падрыхтоўку. Для многіх прызыў на зборы сапраўды стаў нечаканасцю. Тэрмінова атрымалі павесткі звыш сотні рэзервістаў з Брэста і раёна. За 3 дні сфарміраваны каманды авіяцыйнага ядра, афіцэраў запасу і асноўнага складу. І цяпер рэзервісты 2-3 разрада ва ўзросце ад 35 да 50 гадоў накіроўваюцца ў вайсковую часць, дзе будуць праходзіць службу на працягу 35 дзён. Для тых, хто мае адпаведныя дакументы, пацвярджаючыя складанасці ў вытворчых, сямейных альбо іншых адносінах, ёсць магчымасць атрымаць адтэрміноўку. Задача стоит снабжение вооруженных сил, воинских частей горюче-смазочными материалами. И, в принципе, военнообязанные будут выполнять эти задачи в воинской части. У армейскім страі прадстаўнікі розных прафесій і спецыяльнасцяў, ад рабочых да кіраўнікоў. Для рэзервістаў гэта і складана, і цікава адначасова. Мікалай Клок тэрміновую службу праходзіў у Венгрыі 30 гадоў таму. Гаворыць, успамінаў шмат, але ўсё ж навыкі ўжо не тыя. Когда идешь в армию 18 лет и служишь до 21, это, конечно, хорошее впечатление. Плюс становишься мужчиной. Оно идет где-то совершенствование навыков, то, что было забыто, где-то в таком ракурсе, повышение квалификации, можно так сказать. Как оно будет, еще ни разу не призывался в запасе. Рэзервісты ўжо пачалі сваю службу ў вайсковай часці. Уліцца ў рэжым і ўзгадаць забытыя навыкі – цяпер іх галоўная задача. Тацяна Ігнатавец, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».